Ну, я не корміла грудзямі гэтым разам, бо нязручна. Відавочна, малако яшчэ было, і я подумала, навошта прападаць дабру? Таму навыцэджвала і пачала рабіць рысавыя пудынгі. З вашага груднога малака. Добрая ідэя. Гэта больш натуральна, калі падумаць, так? Калі людзі ядзяць пудынг, зроблены з чалавечага малака. Мы ж рабілі гэта раней. Ну, можа, калі былі немаўлятамі. Таму я працягвала выцэджваць і рабіць рысавыя пудынгі. Іншыя людзі іх ядуць? Яны ў мяне на расхват. А яны ведаюць, што гэта вашае малако? Так. Хто іх есць? Містер Кросбі з 5-го дому. Ён іх проста абажае. Я не магу рабіць вялікія пудынгі. Вядома. Часам даводзіцца даліваць каровіна. Так. Можа, хочаце пакаштаваць? Не, не трэба. Дзякуй. О, боже. Вы ў парадку? Просто тое, як ён сёрбае, як ябучы тлусты лабрадор. О, боже. Гэта... О, боже. Всё, мяняем тэму. А закваску для хлеба я раблю на ўласных вагінальных дражджах.